Гульня ў дартс. Што не так з афіцыйнай версіяй атакі дрона на беларускі аўтобус? Кліматычныя арэлі. Учора рэкордная спёка, а ўжо сёння штормы, залевы і навальніцы. І змены, якія нясе нам ліпень ад падаражэння цыгарэтаў да новага падатку. Аўторак, 30 чэрвеня, 19 гадзіна. Аб'ектыў. Я Валер Руселік. Вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Рада бяспекі Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў правяла паседжанне, прысвечанае інцыдэнту з беларускім аўтобусам у Бранскай вобласці Расіі. Ініцыявалі паседжанне разам Беларусі і Расія, але ў заявах гэтак званай саюзнай дзяржавы сінхранізацыі бракавала. Калі расейцы наўпрост вінавацяць Украіну, то заява прадстаўніка Беларусі была больш размытая. Ён не назваў канкрэтна вінаватага, але затое назваў прыладу. Паводле версіі лукашэнкаўцаў, па аўтобусе ўдарыў украінскі беспілотнік «Дартс». Што праўда, гэткі дрон наўрад ці здолеў бы нанесці пашкоджанне, аналагічнае тым, што з'явіліся ў выніку інцыдэнту. Што яшчэ не так з заявамі, якія прагучалі ў ААН, высвятляў Зміцер Смак. Паседжанне Рады бяспекі адносна атакі на беларускі аўтобус пачалося з выступлення Расіі. Яе прадстаўніца адразу назвала імёны вінаватых. Командующего силами беспилотных систем ВСУ Бровди и начальника ГУР Минобороны Украины Иващенко. У сваю чаргу беларускі бок адкрытых абвінавачванняў не агучваў. Паводле прадстаўніка Беларусі пры Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў Валянціна Рыбакова, вінаваты таемны той. Тот, кто совершил удар по белорусскому автобусу, действовал преднамеренно и провокационно. Такие действия сознательны, направлены на эскалацию конфликта и на втягивание Беларуси в вооруженный конфликт между Россией и Украиной. Расійскія ўлады вінаватых называлі адразу пасля атакі на аўтобус. За імі паўтарала і беларуская прапаганда. Але Лукашенко падчас нарады сілавікамі назаўтра пасля трагедыі назваў інцыдэнт правакацыяй і загадаў шукаць сапраўдных вінаватых. Нам надо истина. Ужо пасля нейтральных заяваў Лукашэнкі і нават беларускіх сілавікоў прадстаўнік Беларусі ў АБСЕ Андрэй Дапкюнас выступіў жорсткай заявай і нават абразамі на адрас прэзідэнта Украіны. Адметна, што ягонае недыпламатычнае выказванне дзяржаўныя беларускія медыі пазней выдалілі. Даклад Валянціна Рыбакова быў больш нейтральны. Сярод агульных словаў прогучала і канкрэтыка. Улады Беларусі агучылі прыладу, якой быццам бы атакавалі аўтобус, украінскі дрон «Дартс». Мяжа Украіны – гэта цяпер лінія фронту. А яшчэ там кілзона ад 20 до 40 кіламетраў. Ад мяжы да месца здарэння было яшчэ ад 50 кіламетраў. Дрон «Дартс» ляціць максімум 50 кіламетраў. Ён нават тэарэтычна не мог з Украіны туды даляцець. Пасля здарэння расійскі следчы камітэт апублікаваў некалькі відэа з пацярпелым аўтобусам. Паказалі нават крэслы ў крыві. Але ў кадр аніводнага разу не трапілі фрагменты таго самага дрона. Эксперты задаюцца пытаннем. Калі Рыбакоў сцвярджае, што на дэталях дрона ёсць надпісы па-украінску, дык чаму расейцы не скарысталі выдатную нагоду гэта прадэманстраваць? И украинские, и российские беспилотники этого класса, они собираются исключительно из китайских компонентов. Ни одного компонента, на котором было написано «Made in Ukraine» или еще что-либо. Если в России появляется беспилотник «Молния», то в Украине появляется беспилотник «Блискавка». То есть точно такая же конструкция с тех же самых китайских компонентов. Таксама эксперты нагадваюць не забываць і пра адказнасць саміх беларускіх чыноўнікаў. Пакуль незалежныя СМІ папярэджвалі беларусаў пра небяспеку адпачынку ў расійскіх рэгіёнах, улады Беларусі заплюшчылі вочы на паездкі сваіх грамадзянаў у прыфрантавую паласу на смяротна небяспечныя курорты. Зміцер Смак, Белсат. Літаральна ўчора тэмпература паветра пабіла амаль 4 дзясяткі рэкордаў, а непагадзь нарабіла разбурэнняў. І прырода не збіраецца спыняцца. Ужо заўтра ізноў чырвоны ўзровень небяспекі. Але ўжо не толькі праз спякоту, але яшчэ і штормы, з якім надвор'ем заканчваецца чэрвень і пачнецца ліпень, ведае Ірына Дарафійчук.
Учорашні дзень запомніцца беларусам як самы гарачы за гісторыю назіранняў. Па ўсёй краіне пабітыя 34 рэкордныя тэмпературы дня. На 17 метэастанцыях перасягнутыя рэкорды чэрвеня, а ў Пінску зафіксавалі абсалютны тэмпературны максімум для Беларусі – 40,4 градуса. Мінулая ноч у шэрагу рэгіёнаў была трапічная, то бок тэмпература не апусцілася ніжэй за 20 градусаў. На фоне анамальна гарачага надвор'я тэмпература вады ў вадаёмах значна павысілася і месцамі складае да 29 градусаў, паведамляе Белгідрамет. У той жа час на рэках спаў узровень вады. На некаторых участках праз гэта нават прыпынілася суднаходства. У Берасці, ратуючы ад гарачыні, палівалі не толькі дрэвы і клумбы, але і асфальт. Але вось на Гомельшчыне ды Магілёўшчыне вады не бракавала. Там прайшоў фронт з навальніцамі, залевамі, моцным ветрам. Найбольш ападкаў выпала ў Бабруйску. Там жа і быў наймацнейшы вецер да 22 метраў за секунду. Паводле Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, на тэрыторыі раёну непагадзь знесла дахі на 2 будынках. Пашкодзіла 9 аўтамабіляў. У Будакашалёўскім раёне абрынуўся цялятнік. Ратавальнікі пасля буры прыбралі 55 зваленых дрэваў. Просто нет дороги. Все деревья лежат. У найбліжэйшыя дні захаваецца не толькі спякота, але і небяспека залеваў, штормаў, навальніцаў. Ужо на заўтра сіноптыкі абвясцілі чырвоны ўзровень небяспекі. Тэмпература паветра чакаецца 30-34 градусы, па паўднёвым захадзе да 37, але гэта ненадоўга. Если забегать так вперед, то нас ожидает понижение температурного фона, и к концу недели уже днем будет не выше 16-24 градусов. Што да доўгатэрміновага прагнозу, паводле метэаролагаў, ліпень чакаецца на 1 градус цяплейшым за кліматычную норму. Ірына Дарафейчук, Белсат. Чарговым пунктам у маршруце азіяцкага турне Лукашэнкі станецца Інданезія. Туды кіраўнік Беларусі адправіцца 2 ліпеня. Пакуль жа ён працягвае свой візіт у Кітаі. Лукашенко наведаў цырымонію ўручэння дыпломаў выпускнікам першай беларуска-кітайскай адукацыйнай праграмы біятэхналогіі у Пекінскім універсітэце. Сярод тых, хто атрымаў адпаведныя дакументы аб вышэйшай адукацыі, малодшы сын дыктатара Миколай Лукашенко. И вы должны сделать максимум для развития Беларуси. Сделать так, чтобы мы, если и будем завидовать китайскому государству в его развитии, то совсем немного. Мы должны научиться делать сами все. Перад цырымоніяй на сустрэчы з кіраўніцтвам Пекінскага універсітэту Лукашенко казаў, што выпускнікі супольнай адукацыйнай праграмы мусяць працаваць у Беларусі, а менавіта ствараць пэўныя прадпрыемствы на базе кітайскіх тэхналогіяў. Найперш гаворка ідзе пра фармакалогію і вытворчасць лекаў для анкалагічных хворых. Супольная адукацыйная праграма па спецыяльнасці біятэхналогія паміж БДУ і Пекінскім універсітэтам дзейнічае з 2022 года. Невядома, ці паспее вярнуцца Лукашенко са свайго азіяцкага турне на святкаванне прызначанага ім жа Дня незалежнасці. У Менгарвыканкаме пакуль што не ведаюць, ці будзе дыктатар удзельнічаць у вялікім канцэрце каля стэлы Менск горад-герой. Гэтая імпрэза разам з фэйерверкам стануць галоўнымі падзеямі ў сталіцы на 3 ліпеня. А вось вайсковага параду сёлета не будзе. Гэткае маштабнае шэсце праводзіцца толькі ў юбілейныя даты, распавялі выданню «Зеркала» у Менгарвыканкаме. Таму, відаць, наступнага параду варта чакаць у 2029 годзе, да 85-й гадавіны вызвалення Менску ад фашысцкіх захопнікаў. Парады на 3 ліпеня ў сталіцы пачалі традыцыйна праводзіць 1997-га, калі з ініцыятывы Лукашэнкі на гэтую дату перанеслі святкаванне Дня незалежнасці. Традыцыю штогод праводзіць шэсце вайскоўцаў з тэхнікай па вуліцах сталіцы перарвалі толькі пасля 2020 года, за выняткам 2024, калі азначалася 80-годдзе вызвалення Менску. З 1 ліпеня ў краіне падаражэюць дзясяткі відаў цыгарэтаў, як беларускіх, гэтак і імпартных. Цэны вырастуць у дыяпазоне ад 10 да 30 копеек за пачак. Дарэчы, гэта першае падаражэнне тытунёвых вырабаў за апошнія 2 месяцы. Якія яшчэ змены чакаюць Беларусь ужо заўтра, высвятляла Марыя Сысой. З
1 ліпеня беларускія банкі запускаюць так званую антыфрод-сістэму для абароны ад кібермахляроў. Яна будзе прыпыняць падазроныя транзакцыі, а пры карыстанні банкінгам спраўджваць параметры прылады, ці яе лічбавы адбітак. Дзеля гэтага банкі будуць сярод іншага адсочваць геалокацыю кліентаў. Условно, вы зашли в Минске и через минуту зашли в Бресте с незнакомого устройства, конечно, система сразу красную линию обозначит, и соответствующие службы безопасности банка будут отрабатывать. Они как минимум позвонят вам и спросят, это вы в Бресте или не вы. То бок да верыфікацыі і блакавання плацяжоў варта быць гатовымі, напрыклад, беларусам, якія едуць у падарожжа. До конца жніўня ўлады адмяняюць бясплатны праезд у грамадскім транспарце для школьнікаў ад 7 гадоў. Для малодшых дзяцей абавязковая ўмова безбілетнага праезду, дарослыя побач і пацвярджальны дакумент. Вынятак з правіла менскія школьнікі. Для іх плату за праезд не будуць спаганяць усё лета. Але зноў жа трэба мець пры сабе ці вучнёўскі білет, ці даведку са школы. А шматдзетныя бацькі ўжо могуць распачаць рыхтаванне да навучальнага года. Заўтра ў мясцовых органах сацыяльнай абароны і шэрагу школаў пачнуць прымаць заявы на аднаразовую дапамогу на кожнае дзіця. Памер такой выплаты 30% ад бюджэту пражыткавага мінімуму. Цяпер гэта каля 510 рублёў. Яго абновяць 1 жніўня, тады ж пачнуць і выплаты. Ад заўтра ўводзіць мінімальны падатак на прафесійны даход, што закранае самазанятых беларусаў. Нават калі ў пэўныя перыяды прыбытку не будзе, усё адно трэба плаціць штомесячны збор. Вниманию плательщиков налога на профессиональный доход. Напоминаем, что с 1 июля 2026 года минимальный платеж по НПД будет составлять 45 рублей в месяц. Для получателей пенсии 18 рублей. В случае неосуществления деятельности рекомендуем рассмотреть вопрос о необходимости прекращения регистрации. Таксама пашырыць пералік падставаў, праз якія нельга будзе працаваць паводле такога тыпу падаткаабкладання. Яго выкарыстоўваюць у тым ліку беларусы, якія хочуць пазбегнуць статусу так званых дармаедаў. З ліпеня павысяць тарыфы на аднаўленчы рамонт аўтаў. Гэтыя тарыфы выкарыстоўваюць страхавыя кампаніі пры разліку выплатаў паводле абавязковага аўтастрахавання. Напрыклад, для легкавікоў і матацыклаў тарыф на рамонт вырасце амаль на 15%, а для грузавікоў на 13%. І камфортнае новаўвядзенне для тых, хто плануе здымаць жытло ў дзяржавы. Пачынаюць дзеяць новыя патрабаванні да спажывецкіх якасцяў арэндных кватэраў. Там мусіць быць чыставая аздоба, мэбля і бытавая тэхніка. Это холодильник с морозильной камерой стоимостью не более 30 базовых величин. Это стиральная машина стоимостью не более 25 базовых величин. Это микроволновая печь стоимостью не более 9 базовых величин. Што праўда, усё толькі айчыннае. Аўтары пастановы не хаваюць, што адна з мэтаў – стымуляваць попыт на бытавую тэхніку, мэблю і будматэрыялы беларускай вытворчасці. Марыя Сысой-Белсад. Турыстычным сімвалам Віцебскай вобласці стаў мядзведзь. Пад гэтым брэндам рэгіён плануе прасоўваць свой турыстычны патэнцыял, паведамляе выданне «Віцебішы». Папулярызаваць брэнд плануюць, напрыклад, падчас сёлетняга фестывалю «Славянскі базар», які стартуе ўжо праз 2 тыдні. Тым часам з заўтрашняга дня і да канца года ў краіне дазволенае паляванне на мядзведзяў. Сёння адбылося першае лёсаванне за права забіць чырвонакніжнага звера. Удзел у ім бралі 248 ахвотнікаў. Розыгрышы будуць праводзіцца штотыдзень, каб вызначыць паляўнічых на найбліжэйшыя выходныя. Усяго да канца года запланавана забіць 35 мядзведзяў. Хоць дакладная колькасць жывёліна ў краіне невядомая. Рашэнне пра дазвол на адстрэл чырвонакніжных звяроў лабіявала беларускае таварыства паляўнічых і рыбаловаў і асабіста яго кіраўнік Ігар Шуневіч. Цяпер мядзведзь у Беларусі, як і рыся, мае статус бінарнага віду. Ён адначасова адносіцца да ахоўных і паляваных жывёлаў. У Беларусі стане больш дамоў правасуддзя. Адзін з гэткіх аб'ектаў плануюць пабудаваць у Гомлі. Тэрмін рэалізацыі маштабнага праекту разлічаны да канца 2029 года, а яго кошт сягне 20 мільёнаў рублёў. Як заўважыла выданне «Флагшток», крыніцамі фінансавання будоўлі ў афіцыйных дакументах пазначаныя сродкі дзяржаўных пазабюджэтных фондаў і прымусовы збор.
Але пакуль што незразумела, з каго гэтыя зборы будуць спаганяць. Наступны год цалкам адвядуць на распрацоўку праекту, а будаўнічыя працы пройдуць у 2028-2029 годах. Вядома, што новы комплекс разлічаны на 31 суддзю. Таксама там прадугледжаны гараж на 2 аўтамабілі. Дзе канкрэтна з'явіцца будынак, пакуль што не паведамляецца. Раней разглядалася пляцоўка на вуліцы Кожара, але там ужо пабудавалі жылы дом. До канца 2030-го аналагічны дом правасуддзя узвядуць і ў горадні. Што праўда, там выдаткі будуць вышэйшыя, да 50 мільёнаў рублёў. На сёння падобныя судовыя комплексы ўжо дзейнічаюць у Менску і Берасці. Ну а ў Літве новы прэм'ер-міністр. Сейм падтрымаў кандыдатуру лідара сацыял-дэмакратаў Миндаугаса Сенкевічуса. Ён зменіць на гэтай пасадзе Інгу Ругініене пасля перафарматавання кіроўнай кааліцыі. Цяпер новаму кіраўніку ўраду трэба сфармаваць сваю каманду і прэзентаваць яе праграму працы. За прызначэннем Миндаугаса Сенкевічуса прагаласавалі 80 дэпутатаў, супраць былі толькі двое, яшчэ 28 устрымаліся. Новы прэм'ер ужо заявіў, што жыхары Літвы чакаюць не гучных абяцанняў, а рэальных развязанняў у сферах бяспекі, аховы здароўя, рэгіянальнага развіцця і сацыяльнай палітыкі. Кааліцыйны ўрад Літвы на чале з Інгай Ругініене пайшоў у адстаўку пасля перафарматавання кіроўнай большасці літоўскага сейму. Сацыял-дэмакраты выйшлі з кааліцыі з партыяй «Нёманскі світанак» і сфармавалі новую ўрадавую большасць разам з дзвюма іншымі палітычнымі сіламі. Далей без Нямецчыны. Толькі паспела стартаваць серыя плэй-офф футбольнага чэмпіянату свету, як грымнула пакуль што самая гучная сенсацыя мундыялю. Чатырохразовыя чэмпіёны свету па футболе нямецкая зборная пакідае планетарнае першынства на стадыі 1/16 фіналу. Немцы, фаварыты сустрэчы з непадатлівым Парагваем, мелі перавагу ў гульні, але ў выніку саступілі ў серыі пасляматчавых пенальці. Падрабязнасці чарговага гульнёвага дня галоўнай спартовай падзеі гэтых дзён у нашым наступным матэрыяле. Перамогу зборнай заўзятары Парагваю адзначалі проста на вуліцах, а ўлады сённяшні дзень абвесцілі ў краіне выходным. А вось для нямецкіх заўзятараў мінулы вечар зрабіўся суцэльным расчараваннем. Асноўны і дадатковы час гульні скончыўся ўнічыю 1-1. Усё вызначылі 11-метровыя ўдары, у якіх поспех быў на баку парагвайцаў 4-3. Немцы ўпершыню ў гісторыі прагулялі серыю пенальці на мундыялях. Яшчэ адна неспадзяванка 1/16 для моцнай каманды Нідерландаў, якая зазнала паразу ад Марока. Тут таксама асноўны і дадатковы час пераможцы не выявіў 1-1. У серыі пенальці футбалісты Нідерландаў не зрэалізавалі 3 спробаў і прагулялі 2-3. У наступным раўндзе афрыканская каманда згуляе з Канадаю. Найцяжэйшы матч 1/16 супраць японцаў правяла зборная Бразіліі. Каманда Карла Анчэлотці выглядала фаварытам у сустрэчы з сінімі самураямі, аднак не заўжды была гатова да такога ўзроўню супраціву. У выніку пяціразовыя пераможцы мундыялю даціснулі Японію толькі на 95-й хвіліне 2-1. Супернікам бразільцаў на стадыі 1/8 фіналу будзе пераможца ў пары Кот-д'Івуар Нарвегія. Менавіта гэтыя дзве зборныя о 20-й гадзіне менскага часу вызначаць наймацнейшага ў Дэласе. А поўначы ў Нью-Йорку згуляюць дзве еўрапейскія дружыны – Францыя і Швецыя. Павел Алейнікаў, Андрэй Сульжыц, Белсат. У аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навіны ў нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Ну, інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем разам з Віталем Бавіным. Вітаю. Сёння задаемся пытаннем, якая сапраўдная прычына паездкі Лукашэнкі ў Кітай? Ці толькі і бацька хацеў патрапіць на выпускны свайго сына Колі? А можа, хоча заступніцтва ў асобе Сі Цзіньпіна ад свайго старэйшага брата з Крамля? Віталь Цыганкоў ужо праз імгненне ўсё раскладзе па паліцах, а мы з Валерай запрашаем вас браць удзел у нашым ананімным апытанні под онлайн-трансляцыю сённяшняга эфіру. Ну што, не будзем цягнуць каго там, кота за хвост. Пачынаем.
Ну што, сябры, і прапановваем таксама традыцыйна далучацца да інтэрнэт-галасавання на Белсаце. Дзе яшчэ беларусы могуць галасаваць, як не на Белсаце? Калі ласка, сёння задаемся пытаннем, чаго ж Лукашенко паехаў у Кітай, што яму там все ў гэтым Кітаі, мёдам намазана ці што. Ёсць 4 варыянты адказу. Бачым, што галасаванне пачалося ўжо. Па абарону да Пуціна варыянт, па абарону ад Зеленскага. Ёсць варыянт, што папросту засумаваў па сябру свайму Сі. Ну і каб наведаць выпускны свайго сына Колі, вось такія варыянты. Калі ёсць нейкія іншыя, пішыце ў каментарах. Калі дастаткова гэтых, цісніце, нам будзе вельмі цікава. Тым часам візіт Александра Лукашэнкі ў Кітай працягваецца. Сёння ён наведаў Пекінскі універсітэт. Акрамя чарговых заяваў аб супрацы, галоўнай прычынай візіту стала прысутнасць на выпускным ягонага малодшага сына Мікалая. Падрабязней глядзім у нашым наступным матэрыяле. Мікалай Лукашенко скончыў сумесную 3-гадовую праграму БДУ і Пекінскага універсітэту са спецыяльнасцю біятэхналогія. Паведамляецца, што ён стаў уладальнікам адразу 2 дыпломаў – беларускага і кітайскага. Разам з ім дыпломы атрымалі і яшчэ некалькі беларускіх студэнтаў. Это уникальные ребята, которых готовы сегодня заполучить не только в Беларуси, но в Китае и в России. Их уже позвали за большие деньги работать в крупных государствах. Уверены на Западе. Падчас размовы з рэктарам Лукашенко чарговы раз выказаўся ў сваім ультыматыўным стылі, агучыўшы патрабаванні да беларускіх студэнтаў у Кітаі. У меня жестокое требование, получив образование в вашем университете. Ребята должны работать в Беларуси в тесном контакте с китайскими компаниями, что мы уже и сделали сегодня. З ягоных словаў, ад новаспечаных спецыялістаў чакаюць капіявання кітайскіх тэхналогій у сферы фармакалогіі, у прыватнасці для вытворчасці вакцынаў і лекаў супраць анкалагічных захворванняў у Беларусі. Пусть растет. Візіт у вышэйшую навучальную установу завяршыўся традыцыйным для дзяржаўнай прапаганды рытуалам. На тэрыторыі універсітэту Лукашенко пасадзіў клён, які ў кітайскай культуры лічыцца сімвалам багацця і даўгалецця. Як і абяцалі, Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік і вядоўца Белсату ў нашай студыі. Добры вечар. Вітаем. Ці можна казаць пра тое, што візіт Лукашэнкі ў Кітай рыхтаваўся проста на апошнюю хвіліну, літаральна улічваючы, што ён ўсё ж такі прыехаў на выпускны да свайго сына Мікалая, і калі не, чаму пра гэта загадзя нічога не пісалі, не піарылі гэты візіт, як папярэднія візіты ў Кітай? Ну, тут не толькі Кітай, а в цэлы рэгіён Паўднёвай і ўсходняй Азіі, як было заявлена афіцыйнымі крыніцамі, безумоўна, рыхтаваўся загадзя, баяліся, напэўна, сароці, што нейкія абставіны внутры Беларусі альбо вакол Беларусі, можа быць, прымусіць сарваць гэты візіт, но все-таки вырашылі, што это настолькі важна, што сарваць такое немагчыма, і мне это спадабалася. Панядзелак, вчора раніцай, першы дзень, калі візіту, калі была сустрэча Лукашенка і Сі, і такі абмен звычайнымі дыпламатычнымі фразамі, і Сі кажа, што адразу з Мінска? Лукашенко, не, я там в Москве быў 2 дні. Мне это так уразіла. То бок Сі, нават не пацікавілася, ці не паведаміў, што Лукашенко там недзе з Пуцінам сустракаўся, ці ён не мог выпадкова это сказаць в якасці нейкага здзеку, што не заўважыў гэтую сустрэчу. А ніхто і не заўважыў, бо ніхто ж не паведамляў. Думаю, сапраўды для Сі это прайшло незаўважаным, і в тым сэнсе, што Лукашенко-то все думаюць, што вось он прыехаў скардзіцца на Пуціна свайму кітайскаму калегі, старэйшаму брату. На самой справе Сі ўжо старэйшы брат, Пуціна на старэйшого не цягне, он такі сярэдні, а Лукашенко малодшы, да. Так што самы старэйшы будзем правільна градацыю вызначаць в этой троіцы Сі. І Сі нават не ведаў, што Лукашенко там недзе быў з Пуцінам. Конечно, не. Все гэтыя, дарэчы, мяне трошки, скажем, мягко раздражнялі все гэтыя СМИ, нават, ладно, не просто в комментах, а от серьезных людей, серьезных спикеров с прозвищами, все это выказывания, что Лукашенко там кудысьці уцёк. Стебаться можно, но просто не трэба неадекватно оценивать своего, скажем, противника, белорусского диктатора. Калі ўжо, мне здаецца, 20-го года ахапіла для разумных людей, разумеется, калі думали, что вот улетит Лукашенко, а никуда он не улетел. И никуда не утек. И в этом сенсе, конечно, тут, калі пачаліся все это сцёбы, но сцёбами, але вы ж серьезно потым в жыцці разлічваеце нейкі палітычны аналіз, робіце, сыходзячы з таго, што Лукашенко в нейкі момант кудысьці там уцечэ. Не уцечэ. Вот ён такі, только ногами наперад, разумееце?
Віталь, ну тады прапануем паўдзельнічаць у нашым апытанні. Вось ты чаго уласна Лукашенко паехаў у Кітай? У нас вось 4 варыянты. Мы адкінем усе астатнія. Мы паўдні сёння ў рэдакцыі сцібаліся там і па гарбату, там і панду пагладзіць, рознае. Але калі сур'ёзна, па абарону ад Пуціна, па абарону ад Зеленскага, засумаваў па сваім сябры, бо ён так падкрэслівае, што яны такі вось сябры-сябры. Ну і каб наведаць, альбо вось каб наведаць выпускны колі. Я беру першыя два, па абарону ад Пуціна і Зеленскага в адным флаконе. Вось, паколькі, ну, наконт сябра, то сам Лукашенко 100 разоў гаварыў, зараз уже не гаворыць, але некалькі разоў раней, што в палітыцы не бывае сяброў, і у мяне няма ніякіх сяброў у палітыцы. Кожны раз вспоминаю, так, калі ён кагосьці называе сябрам. Але 17 разоў ён быў у Кітаі. Некалькі разоў кітайскія лідары, в тым ліку Сі, таксама прыязджалі сюды. Так што в гэтым сэнсе кітайскі вектор ён вельмі актыўны, і зразумела чаму. Ну, сапраўды, Лукашенко спрабуе знайсці некую процівагу уплыву Расіі менавіта ў Кітаі. І гэта такая палітыка, якую пры сім тым, што можна сцібацца і гаварыць, но она дастаткова адэкватная, в тым сэнсе, што, мне здаецца, любы іншы, нават дэмакратычны лідар Беларусі спрабаваў бы рабіць тое самае, знайсці апірышча ў Кітаі. Ну, канешне, калі нейкая ідэалогія это дазваляе, з улікам, што Кітай не дэмакратычная дзяржава і гэтак далей, і правы чалавека там парушаюцца. Вось, але, нягледзячы на гэта, все спрабуюць з Кітаем мець нармальныя адносіны, і еўразвяз, і любыя іншыя краіны. Так што асабліва, ну, гэта такая стаўка, яна, разумееце, нават в пэўным сэнсе взаецікаўленая. Бо Кітаю таксама, ну, не хацелось бы, каб Расія станавілась такім рэгіянальным уплывовай дзяржавай, рэгіянальным монстрам. То бок Кітаю не хацелася б, каб Расія там захапіла Украіну, анексавала Беларусь. Узмацнення Расіі Кітаю не трэба. Абсолютно. В гэтым сэнсе таму Кітай падтрымлівае, так сказать, словамі, прынамсі, нейкі там, ну, вы заўважылі, напэўна, што была такая заява Кітая па выніку сустрэчы, што Кітай падтрымлівае суверэнітэт і тэрытарыяльную цэласнасць Беларусі. І вот только пытанне, ад каго ідзе пагроза міру, да? Ад каго ідзе пагроза? Ці эта пагроза ідзе з пункту гледжання Кітая ад Расіі, ці яна ідзе ад Украіны і Захаду, як калектыўнага Захаду? Там не сказано. Там в кітайскім стылі сказано менавіта такая абцікаемая заява, што мы за суверэнітэт Беларусі. Але я вот тут хочу сказаць, што, ну, пры ўсім тым, што гэта, ну, палітыка в пэўным сэнсе такая абгрунтаваная Лукашэнкі, што, ну, занадта на яе ўжо разлічваць, спадзявацца не варта. В свой час і Украіна до 22-го года развівала самыя розныя, самыя лепшыя адносіны з Кітаем, самыя розныя праекты. Тыя ж самыя праекты, ну, всякіх менавіта лагістыкі, транспартныя, і хвалілася гэтым. І нават я памятаю, як украінскія палітыкі, палітолагі казалі, што калі ўжо паўстала пагроза расійскага ўварвання, што Кітай, маўляў, гэтага не дазволіць. Кітаю гэта будзе невыгадна. Кітай выступіць супраць. І што? І, ну, Расія праігнаравала Кітай і ўсіх, і свае, скажем так, нейкія рацыянальныя інтарэсы. То бок, калі раптам Расія нешта самое недоброе надумае в дачыненні да Беларусі, ад падключэння Беларусі вайну да анексіі, Кітай, можа быць, выкажа чарговай заявай, што мы за суверэнітэт Беларусі. Але нічого не зробіць. Вот што трэба разумець таксама. Калі казаць увогуле пра мэты Кітая, што ён хоча ад Беларусі, бо ведаем, што зараз адпрацоўваюцца новыя маршруты, у якія Пекін укладае мільёны долараў праз Каспійскае мора. Беларусь і Расія праз санкцыі, праз вайну цяпер ужо не разглядаюцца як нейкія лагістычныя кропкі, ці ўсё ж такі разглядаюцца? Не, тут і то, і другое верна, в тым сэнсе, што ён і разглядае гэты беларускі маршрут як важны, і будуе новыя. Паколькі все яйкі в адзін кошык не трэба класці, там можа быць нестабільнасць, там можа быць нестабільнасць. Вогуле, значная частка, большая частка гандлю Кітая, яна ідзе морам. Вось, толькі невялікі працэнт ідзе па зямлі, праз Беларусі, вот другі будзе маршрут там праз Казахстан, Азербайджан, праз Каспійскае море і зноў да Турцыі па мору, а там уже далей на всю Еўропу. То бок, гэта не значыць, што вось, калі зараз Кітай распрацоўвае альтэрнатыўны маршрут, што ён забудзе пра гэты беларускі маршрут. Гэта па-ранейшаму застаецца даволі важным, і навошта, ну, ёсць тое, што ёсць, навошта падсекаць, што называецца,
рубіць тую курыцу, якая дае вот гэтыя транзітныя яйкі. Гэта ён абсалютна не абмінае, таму нейкае уключэнне Беларусі непасрэднае ў вайну з нейкімі самымі военными негативными наступствами, безумоўно, ставить под пагрозу гэты транзит, что не задаволіць ни Китай, ни Польшу. И мы памятаем, калі былі канфлікты вакол межы, что як адразу прыязджаў китайский представник и в Польшу, и в Беларусь, так сказать, мірыў, спрабавал, и долго это не пратрымлівалася. Тады некалькі тыдняў была, так сказать, зачыненая межа, паколькі, да, Китаю гэта не падабаецца. Вось в гэтым інтарэс, але яшчэ, адказваючы на ваше пытанне, спецыфіка сітуацыі, што Кітай паўсюль пашырае свой уплыў, асабліва эканамічны, інвестыцыйны на ўсе краіны. Вельмі актыўна ў Афрыцы, ў Лацінскай Амерыцы, і там большасць краінаў гэтаму, ці супраціўляецца, ці вымушана паддавацца, там, як, напрыклад, вот, кажуць, занадта там Чарнагорія, Македонія, залежныя ад Китая сталі. А Беларусь не адзіная краіна, якая сама просіць Китай, прыходзьце з інвестыцыямі, вот зараз Навков выступал, прыходзьце з вашымі тэхналогіямі, вялікі камень. Чаму? Для гэтага вот палітычнага даху, што мы з Китаем сябры, Лукашенко гатовы ісці на пэўныя эканамічныя саступкі. В чым яны выражаюцца? Як ні з кім, толькі з Китаем такі вялікі негатыўны таваразварот. Маецца на ўвазе, што 6 мільярдаў? 6 мільярдаў сальда негатыўнае перавышае экспорт Беларусі нізкі, а імпорт Китая, і в выніку атрымліваецца 6 мільярдаў негатыўна сальда. А Лукашенко ж все гэтыя гады кожнаму паслу, на кожнай нарадзе ў МЗС Міністэрства замежных спраў кажа, што трэба ад замежнага гандлю, каб был экспорт наш, каб нашы тваражкі, сыркі, трактары прадаваліся где заўгодна. Вось, а тут такая, просто катастрафічная дисбаланс, розніца, і Лукашенко на это ніяк не рэагуе. Паколькі ён эканамічна прадаўліваецца перед Китаем, каб вот это была палітычная падтрымка, Китай наш вялікі сябар, наш старэйшы брат. Вось, і на гэта ён гатовы нават ісці на такія, фактычна, можна сказаць, эканамічныя страты, якія несе гандаль з Китаем. Просто дзеля таго, каб... А Китай все это бачыць, ест, што называецца. Чаму, калі нейкая краіна сама дазваляе, пускае себе, іншыя супраціўляюцца, нейкія тарыфы ладзяць там, нейкія гандлёвыя войны ведуць з Китаем, а Беларусь сённяшняя сама запрашае Китай, закупляе все китайскае, ад тэхналогій да аўтамабіляў. Чаму б Китаю не радавацца? Только за тое, што Си его прыме и скажет, что мы падтрымліваем суверэнітэт Беларусі. Вось можна сказаць, што вымалёўваецца цана. Цана вось гэтага псеўдасяброўства. Між тым, калі мы разважаем пра тое, што Беларусь Китаю патрэбная, хай гэта адно яйка ў кошыку з яйкамі, але ўсё-такі ёсць ад яе сэнс і карысць, то вось беларусы Китаю патрэбныя ці не патрэбныя. Тут гаворка пра вось гэтыя заявы Лукашэнкі і пра тое, што мы давайце будзем працаваць з тэхналогіямі кітайскімі. І давайце наша ввогуле задача, ледь не нацыянальная ідэя, это працаваць на дабрабыт, на тое, каб было добра кітайскаму народу. Калі я читаю гэта, у меня вушы вянуць. Вот беларусы патрэбныя вось так ці як бы як? Чего не скажешь, чего не зробишь для того, каб товарищ Си похвалил и погладил по головце, да? Это, конечно, сапраўды ганебна слухаць, наколькі ўжо Лукашенко, скажем так, прагінаецца. І гэта кажа пра тое, што сапраўды, як там твой варыянт гучаў, што абараняцца ад Пуціна, напэўна, гэта павінна быць самая папулярная, так сказать, версія. Гэта самая папулярная, 55%, а па абарону ад Зеленскага 0. Да. І это сапраўды так, паколькі, першыню за столькі гадоў, наколькі я памятаю, кожны раз мы все гэта аналізуем, абмяркоўваем, каб сустрэча Лукашэнкі і Пуціна была настолькі зачынена, ніводнага не прасачылася ні в тэлеграм-каналы, нікуды ніводнай інфармацыі, каб яны самі нічога афіцыйна не сказалі, іхнія прадстаўнікі дэ-факта нічога не сказалі. Зрэшты, крышачку сказалі, вельмі умоўна і вельмі бессэнсоўна. Я хацеў бы проста прывесці гэтую фразу. Я, напэўна, ведаю эту фразу. Так, падчас інтэрв'ю расійскаму прапагандысту Павлу Зарубіну Владзімір Пуцін распавёў, як Лукашенко адрэагаваў на ультыматум Владзіміра Зеленскага. Зрэшты, менавіта гэты фрагмент, прысвечаны Лукашенку, у прэс-службе Кремля адрэдагавалі, яго папросту прыбралі. Але давайте послухаем. Это не вызывает какой-то паники со стороны
президента Лукашенко. Он подходит к этому очень спокойно, уравновешенно, взвешенно. Мы ему благодарны за те усилия, которые предпринимает Александр Григорьевич на этом направлении. Особенно это касается решения гуманитарных вопросов, и в частности обмена военнопленных. Как мы помним, в Минске же начинались когда-то переговоры в 2022 году. Потом по предложению украинской стороны мы перебрались в Стамбул. Но в Минске же были заключены соглашения по урегулированию взаимоотношений между Киевом и Донецком. К сожалению, знаем об этом теперь точно. Ни украинская сторона, ни наши западные участники переговоров не собирались выполнять этих соглашений. Но это другой вопрос. А важно, что Беларусь предоставляла нам всегда свою территорию, свою площадку для ведения переговоров. Уверен, что если дойдет дело когда-то до переговоров, мы можем использовать тоже белорусские возможности. Я знаю позицию Александра Григорьевича. Он готов всячески поддерживать все, что направлено на решение спорных вопросов мирным средством. Беларусь прадстаўляла Расіі пляцоўку не толькі для перамоў, але і для нападу на Украіну, пра што спадар Пуцін не ўзгадаў. Тым не менш, вось пляцоўка для перамоў як Менск, як пра гэта, напэўна, ўжо цяпер і Крэмль кажа, не толькі Александр Лукашенко, але калі вярнуцца вось да гэтых двухдзённых перамоў паміж Пуцінам і Лукашэнкам, нічога не вядома. Але што ж магло там абмяркоўвацца? Вось менавіта па тых нешматлікіх фразаў і па нейкіх папярэдніх заявах мы толькі можам нейкія лагічныя будаваць версіі. Перш за ўсё, сапраўды вось гэты словы Путін, дарэчы, дам репліку, бо нармальныя ж людзі не будуць там глядзець это інтэрв'ю, но такое забаўнае, бо трошкі, калі ён казаў пра Лукашэнку, так, неяк ад сябе казаў, а потым, калі ён казаў пра вялізныя поспехі расійскага войска, відавочна чытаў суфлёр, і там такія, не падумалі, што ён называў ледзь не дамы, там вуліцы, там на нейкіх вёсках гэтых, за которые змагаецца расійская армія, што яны ўжо давалі там 368 дамоў на першай там крывой вуліцы і вот і гэтак далей. І так это выглядала все незграбна, але што тычыцца, вернемся да нашых баранаў, як кажуць французы, што тычыцца гэтых перамоваў, то сапраўды гэтыя словы Пуціна кажуць пра тое, што пра тую версію, што Лукашенко, магчыма, сапраўды прывёз яму нейкі ці план, ці прапанову ад украінцаў. Сам жа ён признал, что у его вот тут побач со мной сидели украинцы, это он там российскому послу сказал, и потом, Павел Латушко назвал это прозвище, это кіраўнік внешней там разведки Министерства обороны Украины, які приезжал в Минск, и, напевно, он привез некие прапановы, может быть, хотя бы не по повному там некому замерению, а по нейкіх, умоўна скажем, прыняцця ў правілах войны. І можем сказать, что Путин на гэта уже в неделю, выступаючы там на з'ездзе «Адзінай России», адрэагаваў на это, калі сказал, что вось нам прапаноўваюць спыніць гэтыя удары далёкасяжныя па тылах, але мы на гэта не пойдзем, мы будзем працягваць, паколькі у нас там шматлікія поспехі на фронте. Вот явно, што Украіна прапаноўвала як? Відаць, праз Лукашэнку. І таму Путін загаварыў, што вот Лукашенко заўсёды гатовы прадставіць пляцоўку. Таксама это сведчыць пра тое, што хоць ён тут нам сім, Лукашенко, клянецца, што ён не любіць быць пасярэднікам, што ён не любіць гэтае само слова, але ж відавочна ён зноў пра это гаварыў Пуціну, што ён-то гатовы, для яго это той самы паліталагічны трус, калі выцягнуць, калі будуць перамовы ў Беларусі, калі ён зноў будзе падаваць там каву, там ці ваду, ці што-небудзь яшчэ, і калі ён будзе сидзець паміж імі, калі ён будзе ва ўсіх СМІ, і галоўнае, што суб'ектнасць і статус падвысіцца. Але я не ведаю, наколькі на сёння можа это прыняць Украіна. Всё жыццё в наших эфірах я казаў, што для Киева гэта непрымальна. Хто ведае, можа так павернецца сітуацыя, што это раптам стане прымальным. Но на сёння, відавочна, это выглядае дастаткова фантастычным. Так што вось пра гэта ішла размова. І, безумоўна, як многія, так сказаць, ацэньваюць, адпетляў. Такое папулярнае слово стало Лукашенко ад нейкага патрабавання России больше актыўна вцягнуць Беларусь вайну ці не.
Ну, выглядае, што пакуль так па гэтых словах Пуціна і іншых нейкіх такіх ускосных прычынаў. Ну і плюс, да, паехаў у Кітай, каб там сказалі, што суверэнітэт Беларусі для Китая вельмі важны, да. Виталий, я только хотел все-таки удокладнить. Вот наконт твоего стверджения, что там Киев не погодится. Мы ведаем, что Киев не однойчы официально выказывался наконт того, что мы не погодимся на пляцоўку Менску, але... Я ж сказал, что, может быть, это калі-нибудь можа измениться под нейкіх абставінах. І вось ці не выглядае так, што пэўныя працэсы ў гэтым кірунку могуць ісці, улічваючы, што калі перадаюць украінцы план Путіну, выкарыстоўваюць па сутнасці Лукашэнку як такого пасярэдніка, то што тады будзе замінаць, каб і Менск зноўку выбраць як такую пляцоўку? Ну, сапраўды, будзе замінаць тое, што на гэты момант ці ўдасца Беларусі застацца, ну, в той ступені не ўцягнута, якая хаця бы ёсць на сённяшні момант. І Лукашенко можа гэтаму паспрыяць, як вось калі узгадваць ультыматум, і Зеленскі казаў, прыбяры. І цяпер вось, ну што яшчэ? Я патрэбна як перамоўная пляцоўка. Калі вы мяне ўцягнеце, напэўна, это кажа адным і другім, то все, тады, ну што, паліціць все, і перамоўнай пляцоўкі не будзе. Где вы там будете шукаць? Дзе-нибудь там в Турцыі, там, ці Швейцаріі. Навошта вам это, калі у вас ёсць Беларусь, дзе все зручней, і блізка, і надзейней. Ну, карацей, гэта будзе для яго, канешне, ну, таким мінусам, который назаўжды закрые гэтую сітуацыю. Вось, але, ну, я думаю, што мы будзем пад гэтым прэсам, пад гэтым гнётам гэтай тэмы, ці будзе Беларусь вцягнута вайну, жыць як мінімум некалькі месяцаў. Чаму я кажу некалькі месяцаў, бо там чарговая сустрэча Сі і Трампа, і можа быць тады, калі яны паміж сабой разруляць, то ўжо больш актыўна пачнецца, ну, ціск на Кіеву, Маскву для таго, каб прыходзіць да нейкага замірэння. Я тут могу погодиться с Зиновом Поздняком, который у нас на Белсайте недавно довольно яркое интервью дал, и маю на увазе по проглядах довольно широкое, где, ну, ён казал, что сапраўды ситуация вось можа висеть некалькі, і в жніўні, маўляў, можа быть самый негатыўны момант. Магчыма, я вот з гэтага ж сыхожу, что, ну, альбо нейкім бакам захочется сорвать это яшчэ да сустрэчы Сі і Трампа, і тады гэтыя намаганні, ну, перш за ўсё, Расія, безумоўна, па ўцягванню Беларусі вайны могуць быць как бы пашыраны, бо Расія зараз бачыць, што не то, што праігрывае, но негатыўна для складваецца вайна з улікам удара Украіны. І трэба што в адказ? Трэба нейкая эскалацыя. Якія варыянты эскалацыі? Ну, там правакацыі плюс нейкія дробныя напады на краіны Балтыі. Другое, может быть, нават удары по нейкіх умоўных па Жэшаву, па польскіх, румынскіх гарадах, дзе ёсць доставки і, ну, лагістыка да пастаўлення украінцам узбраення. Маўляў, раз вы б'ёце па нашых расійскіх там, то мы можем біць па вашых заходніх, адкуль ідзе узбраенне. Ну, трэцяе, нават слых гаварыць не хочацца, это тактычны ядерны удар. Вот некаторыя варыянты эскалацыі, адны з іх больш верагодныя, другія, спадзяюся, менш верагодныя. Але, ну, не абавязкова, што Пуцін прыме, што трэба ісці на эскалацыю. Можа, ён все, як заўсёды, будзе так палавінка на палавінку, але, можа быць, его пераканаюць, што калі мы не пойдзем на эскалацыю, не напалохаемся іх, мы прайграем вайну. І ён пойдзе на эскалацыю. І варыянт включить Беларусь, это один з этих 3-4 варыянтаў радыкальнай эскалацыі. Зрэшты, вось калі кажуць пра эскалацыю, то сам Лукашенко пакуль так не выказваецца рэзка на адрес кіраўніцтва Украіны. Тым не менш, ужо мы чулі ад розных чыноўнікаў лукашэнкаўскіх гэтае слова, і вось апошняе на паседжанні Рады бяспекі ААН, пастаянны прадстаўнік Беларусі ААН Валентин Рыбакоў казаў пра тое, што недапушчальныя ніякія такія рэзкія выказванні на адрес, бо мы можам там, маўляў, адказаць. Аднак пацвердзіў, што Беларусь і Украіна вядуць канфідэнцыйныя вось такія перамовы. Гэта значыць, што яны раней веліся яшчэ да гэтага ультыматуму, ці яны вось пачаліся пасля вось беспасярэдняга? Ну, думаю, розны ўзроўні. Безумоўна, навяліся на ўзроўні там памежных і спецслужбаў. Это памятаеце, калісьці хтосьці выдаў там, што польскі блок вядзе з беларускім на ўзроўні спецслужбаў нейкія перамовы. Там давно, некалькі месяцаў назад. І все пачалі, ой, этого не можа быць. Я яшчэ нашым эфіры сказала, это все нормально, это натуральна, гэта ёсць, это адбываецца. І тут літаральна тое ж самае было ўжо цяпер на больш высокім польскім узроўні пацвердзілі, што ясна, што ведуцца, ну, ёсць нейкія рэчы, якія трэба абмяркоўваць, і без этого просто можа пагоршыцца сітуацыя. Што тычыцца тут, то так,
в гэтым выступленні УАН я б нават недавно Валер Кавалевскі в Фейсбуку такі даволі глыбокі аналіз даў, і ён звярнуў увагу то, што вот нам, можа быць, варта падкрэсліць тое, што беларускі бок пры ўсіх там абвінавачаннях, ён не сказаў, што это Украіна, ну, скажем, устроила гэты інцыдэнт з аўтобусам вось напрямую. І таксама, вот як ты правильно прадставаў, сказаў, што лепш перамовы. Ну, это ж вот сённяшняя мантра Лукашэнкі, нават што пры расійскім пасле сказал: вы нас не ўцягвайце, Борис Грызлов, как его, Владимирович, ну, он так да его звярнуўся. Я ведаю, што вы типа спрабуеце, но не трэба нас цягваць. І потым за некалькі там хвілін, некалькі разоў трэба дамаўляцца, паўтарыў просто, ну, гэта для яго зараз сапраўды адзіная магчымасць. Трэба дамаўляцца, і ён разумее, что вступление Беларуси в любой ситуации, вот в полноценные боевые дзеянні, как мы называем войну, это политичная смерть, так ці иначе. Так ёсць, трэба дамаўляцца, і будзем сачыць за далейшым развіццём падзеяў. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік, ведаўца Белсату, быў у нашай студыі. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Працяг тэмы. Апошнія тыдні прынеслі адразу некалькі падзеяў, якія могуць паўплываць на далейшую хаду вайны паміж Расіяй і Украінай. Ультыматум Владимира Зеленскага Лукашэнку, пагроза уцягвання Беларусі ў вайну, новыя масавыя ўдары па тэрыторыі Расіі, магчымасці беларускай арміі, перспектывы дыялогу да еўразвязу з афіцыйным Менскам і чаканне чарговага саміту НАТО ў Анкары. Ну і пра ўсё гэта мы пагаварылі з палітолагам Амендай Пол з Цэнтру еўрапейскай палітыкі ў Брусэлі. На ейную думку, Лукашенко ўсё яшчэ захоўвае мінімальную магчымасць самастойна прымаць рашэнні, аднак будзе імкнуцца усялякаю цаною пазбегчы беспасярэдняга ўцягвання Беларусі ў вайну. Глядзіце інтэрв'ю нашага карэспандэнта Алеся Сіліча. Галоўнай падзеяй апошніх 2 тыдняў для нас, беларусаў, стаўся ультыматум Владимира Зеленскага Лукашэнку. Яго невыкананне фактычна паставіла Беларусь на мяжу вайны. Паводле украінскага боку, пасля гэтага беларускія ўлады спынілі выкарыстанне рэтранслятораў, якія дапамагалі расійскім дронам наносіць удары па ўкраіне. Калі гэта сапраўды так, ці азначае гэта, што афіцыйны Кіеў цяпер мае намер дамагацца спынення і іншых формаў беларускай дапамогі расійскай арміі, паставак паліва з беларускіх НПЗ, выкарыстанне інфраструктуры і лагістыкі. Якія з гэтых патрабаванняў, на ваш погляд, могуць стацца наступнымі? Думаю, любы з пералічаных вамі варыянтаў можа стацца наступнаю мэтаю. Прэзідэнт Зеленскі зрабіўся значна больш рашучы ў сваіх заявах і патрабаваннях адносна таго, на што гатовая пайсці ўкраіна. І гэта цалкам апраўдана, улічваючы бесперапынныя расійскія атакі. Мы ўжо бачылі гэта на прыкладзе сур'ёзных удараў па інфраструктуры на тэрыторыі самой Расіі. Таму няма ніякіх падставаў меркаваць, што такі сцэнар не можа паўтарыцца і ў Беларусі у дачыненні вайсковай інфраструктуры, лагістыкі, паліўнай інфраструктуры ды іншых аб'ектаў, пра якія вы згадалі. Таму не варта ўспрымаць гэта як нешта несур'ёзнае. Пасля гісторыі з рэтрансляторамі узнікла ўражанне, што ў пытаннях, якія могуць прывесці да ўцягвання Беларусі ў вайну, Лукашенко дзее вельмі хутка. Ці здольны, на ваш погляд, беларускі дыктатар самастойна прымаць такія пастановы? Ці любыя пытанні, што закранаюць інтарэсы Расіі, па-ранейшаму развязваюцца толькі пасля чарговай паездкі на дыван у Крэмль? Так, часам можна зрабіць выснову, што ўсё кантралюецца Крамлём, але я б не стала так сцвярджаць. Думаю, пакуль гэта яшчэ не зусім так. Мне здаецца, у Лукашэнкі ўсё яшчэ застаюцца 2-3% магчымасці самастойна прымаць рашэнні. Прынамсі пакуль. Як доўга гэта будзе працягвацца, сказаць цяжка, але відавочна, што яму няма ніякай выгады ад таго, каб Беларусь цалкам уцягнулася ў расійскую вайну супраць Украіны і зрабілася яе паўнавартасным удзельнікам. Таму, хутчэй за ўсё, ён будзе імкнуцца пазбегчы гэтага любой цаной. Калі верагоднасць уцягвання Беларусі ў вайну сапраўды ўзрасце, ці можа гэта, на ваш погляд, прывесці да расколу ўнутры беларускай наменклатуры, сілавых структураў і арміі? Бо ў беларускім грамадстве такая пастанова, хутчэй за ўсё, будзе вельмі непапулярнаю. Не магу ўявіць, што такое рашэнне будзе папулярным. Незважаючы на тое, што ўлады ў краіне даволі кансалідаваныя, я не выключаю, што паміж рознымі цэнтрамі ўлады ў Беларусі могуць
могуць узнікнуць пэўныя супярэчнасці. І гэта відавочна. Яшчэ адна прычына, чаму Лукашенко, хутчэй за ўсё, не захоча ісці гэтым шляхам. Яму даволі паспяхова ўдаецца захоўваць адзінства сваёй уладнай апоры, нягледзячы на тое, што ў краіне па-ранейшаму дзеяць смелая дэмакратычная апазіцыя і грамадзянская супольнасць. Таму ён будзе імкнуцца пазбегчы сітуацыі, калі Беларусь станецца паўнавартасным удзельнікам расійскай вайны супраць Украіны, менавіта адкрытага і відавочнага ўдзелу. Калі Беларусь усё ж будзе уцягнутая ў вайну, наколькі, на ваш погляд, беларуская армія ўвогуле гатовая да сучасных баявых дзеянняў? Бо значную яе частку складаюць вайскоўцы тэрміновай службы, маладыя людзі ва ўзросце 18-20 гадоў, якія не маюць рэальнага баявога досведу. У той час, як колькасць кантрактнікаў параўнальна невялікая. Ці здольная, на ваш погляд, такая армія вытрымаць хаця б некалькі дзён супрацьстаяння з украінскай арміяй? Асабіста я вельмі ў гэтым сумняваюся. Як вы ўжо адзначылі, беларуская армія не мае дастатковага баявога досведу. У той жа час Украіна ўжо мае 4,5 гады рэальнага баявога досведу. Таму, хутчэй за ўсё, украінскія войскі змаглі б вельмі хутка разграміць беларускую армію. Для Украіны гэта было б, хутчэй, дадатковай праблемай, чымся сапраўдную пагрозую, бо ёй давялося б перакінуць частку сваіх войскаў з асноўнага фронту на беларускі кірунак. Магчыма, праз гэта яна страціла б некалькі нязначных пазіцыяў. Менавіта таму я і кажу, што гэта было б, хутчэй, раздражняльным фактарам, чымся рэальную пагрозу. Калі ж казаць пра пагрозу, якую беларуская армія ўяўляе для украінскага войска, то яе практычна няма. Украіна цяпер мае добра загартаваную ў боях армію, здольную даволі хутка справіцца з такім неспрактыкаваным праціўнікам. Владимир Зеленскі абвясціў пра новую 40-дзённую кампанію па нанясенні масавых удараў па тэрыторыі Расіі. Гэта азначае, што Расія, у тым ліку Масква, будзе і далей гарэць, а нармальнае функцыянаванне краіны ўсё больш паралізуецца. Гэта непазбежна прывядзе да росту незадаволенасці насельніцтва і падзення нават намаляванага рэйтынгу гаспадара Крамля. Ці можа ўсё гэта хоць неяк паўплываць на пастановы, якія сёння ў Расіі прымаюцца адной галавою? Ці, на ваш погляд, гэтая галава ўжо канчаткова з'ехала? Сапраўды, вельмі цяжка ацаніць, як расейцы ўспрымаюць тое, што адбываецца, бо яны застаюцца пад магутным уздзеяннем маштабнай дэзінфармацыі. Мы ўжо бачылі, што Пуцін ніколі не кажа пра ўдары па тэрыторыі Расіі, як пра атакі з боку Украіны. Ён заўсёды паказвае іх як дзеянні захаду, але відавочна, што рабіць гэта будзе ўсё цяжэй. Украіна выбрала правільную стратэгію – наносіць удары там, дзе Расіі найбольш балюча і дзе гэта будзе мець найбольшыя выдаткі. Мы ўжо бачылі вялікія чэргі аўтамабіляў на аўтазапраўках. Думаю, кампанія будзе працягвацца, але з другога боку я не чакаю падзення Пуціна найбліжэйшым часам. Ён надзвычай устойлівы. Вакол яго па-ранейшаму ёсць даволі моцнае кола прыхільнікаў. Хацелася б спадзявацца, што ў гэтай сістэме з'явяцца расколіны, але пакуль я іх не бачу. Пуцін на 100% адданы стратэгічным мэтам, якія ён паставіў перад сабою з пачаткам паўнамаштабнага ўварвання. Ён практычна не мае магчымасці змяніць курс, бо гэта фактычна азначала б ягоны канец. А чым гэта магло б скончыцца ў расійскіх рэаліях, можна толькі здагадвацца. Яго сапраўды можа забіць натоўп, ветэраны або нехта іншы. Таму яму неабходна працягваць абраны курс і, наколькі гэта магчыма, пераконваць расійскае грамадства, што гэта Захад вядзе вайну супраць Расіі, што Расія – ахвяра, а яе дзеянні толькі адказ на гэтае, як ён іх падае, напады. Якую пазіцыю ў дачыненні беларускага дыктатара павінен заняць еўрапейскі звяз ва ўмовах гэтага відавочнага абвастрэння вайны паміж Расіяй і Украінай? Як мінімум двойчы Лукашэнку ўжо запрашалі ў Брусэль, аднак ён так і не прыехаў. Ці варта еўрапейскаму звязу яшчэ раз паспрабаваць уцягнуць яго ў дыялог, калі гэта дапаможа не дапусціць адкрытага ўступлення Беларусі ў вайну? Думаю, найперш трэба памятаць, што акрамя падтрымання Расіі з боку Беларусі, у самой Беларусі працягвае пагаршацца сітуацыя для звычайных людзей, грамадзянскай супольнасці, фактычна для ўсіх. Кожны, хто адкрыта выказваецца, застаецца пад сур'ёзную пагрозую. Таму, на маю думку, еўразвяз павінен прытрымлівацца шматбаковага падыходу. Па-першае, працягваць ціснуць на Лукашэнку. Па-другое, захоўваць умоўны падыход да любых кантактаў з ім або ягоным атачэннем.
Еўразвяз не будзе пачынаць дыялогу без выканання пэўных умоваў. І, па-трэцяе, працягваць падтрымліваць і ўзмацняць падтрыманне беларускай дэмакратычнай апазіцыі. Менавіта такі шматбаковы падыход неабходны. Гістарычна Лукашенка заўсёды імкнуўся праводзіць так званую шматвектарную замежную палітыку, спрабуючы ўседзець на двух крэслах. Але сёння гэтая шматвектарнасць амаль цалкам звялася да аднаго вектару. Таму я не сумняваюся, што і Лукашенка, і ягоны рэжым былі б зацікаўленыя ў пашырэнні кантактаў з еўразвязам, а таксама іншымі партнёрамі. Але такое ўзаемадзеянне павінна быць магчымае толькі пры выкананні пэўных умоваў. Ужо на наступным тыдні ў Анкары адбудзецца чарговы саміт НАТО. На папярэднім саміце ў Гаазе адной з галоўных пастановаў сталася абавязанне краінаў альянсу павялічыць выдаткі на абарону да 5% ВУП. Што, на ваш погляд, варта чакаць ад саміту ў Турцыі? Я думаю, шмат у чым гэта будзе працяг дыскусіі, што ўжо вядзецца, толькі ў больш інтэнсіўнай форме. Турцыя даволі ўплывовы сябра НАТО і мае выразную пазіцыю. Працягваць настойваць на выдатках на абарону памерам 5% ВУПу, захоўваць адзінства альянсу, асабліва ў пытаннях усходняга флангу, а таксама забяспечыць выкананне новых патрабаванняў у сферы абароны, каб зліквідаваць існыя прабелы ў вайсковых магчымасцях розных краінаў. Яшчэ адным важным пытаннем станецца тое, што Злучаныя Штаты больш не хочуць заставацца галоўнай сілай у НАТО, якая нясе асноўную адказнасць за ўсё. Пакуль не ясна, наколькі далёка ЗША гатовая зайсці ў гэтым. Яны не збіраюцца пакідаць НАТО, гэта відавочна. Але еўрапейскія краіны павінны прадэманстраваць гатовасць узяць на сябе тыя заданні і магчымасці, ад якіх паступова будуць адыходзіць Злучаныя Штаты. Думаю, гэта і будзе адной з галоўных тэмаў саміту. Thank you for your answers. Сёння з намі была экспертка Цэнтра еўрапейскай палітыкі Аманда Пол. Алексей Белсат, Бруссель. А цяпер пераходзім да рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы робім разам з нашымі калегамі з БГ-медыя. Рэзанансную гісторыю са знішчэннем туяў на плошчы Леніна ў Пінску афіцыйна пракаментавалі мясцовыя камунальнікі. Адказ яшчэ больш абурыў гараджанаў. Мясцовыя камунальнікі заявілі, паўнавартаснага зялёнага шэрагу ў цэнтры гораду больш не будзе. 43 конусападобныя туі ўпрыгожвалі плошчу з 2008 года. Аднак паводле жрэву месца пасадкі было няўдалае. Пад зямлёй захаваліся старажытныя фрагменты брукаванкі, таму карэннем раслінаў не ставала прасторы для развіцця. Вяртаць прыроду ў грунт улады не плануюць, тэрыторыю ўжо выраўнялі, паклалі пластыкавыя краты і збіраюцца засыпаць іх дэкаратыўным друзам. Замест дрэў уздоўж плошчы выкарыстаюць так званае кантэйнернае азеляненне, высадзяць кусты і горную сасну ў пластыкавых вазонах. Тым часам берасцейскі блогер Васька Пілот апублікаваў відэа новага мікрараёна на вуліцы Кар'ернай. У інтэрнэце раён адразу назвалі сучасным і акуратным, аднак самыя навасёлы захапленне каментатараў не падзяляюць. Пакуль карыстальнікі любуюцца яркімі фасадамі, мясцовыя жыхары сутыкнуліся з вострай нястачай базавай інфраструктуры. Галоўная прэтэнзія берасцейцаў – адсутнасць дзіцячых пляцовак, закрытых двароў і нармальнага азелянення, бо дзеля будоўлі была высечаная частка ляснога масіву, але найбольш балючым пытаннем стала арганізацыя руху. Часовы аўтобусны прыпынак перанеслі далей. Цяпер бацькам з дзецьмі ды дачнікам даводзіцца ісці амаль кіламетр праз спякоту і пыл уздоўж дарогі, дзе актыўна ездзяць цяжкавікі. Працоўных месцаў у раёне таксама не стае. Жыхары жартуюць, што з вакансіяў тут пакуль што толькі прыбіральніца ў мясцовай краме. Аднак праблемы ў Берасці ўзнікаюць не толькі ў новых раёнах. Пакуль у краіне панавала небывалая гарачыня, берасцейцы масава скардзіліся на перабоі з вадою. У вечаровыя пікавыя гадзіны яна ў многіх раёнах знікла цалкам. Аварыйная лінія 115 скідвае выклікі, а калі напоры з'яўляецца, вада ідзе іржавая. У ЖКГ тлумачаць, ад анамальнай спёкі спажыванне рэзка вырасла. Помпавыя станцыі працуюць на мяжы і пераграюцца. Каб напоўніць рэзервуары для стабільнай падачы вады ў дзень, камунальнікі мусяць зніжаць ціск вечарамі і просяць людзей не паліваць газоны. Але найбольшае абурэнне гараджанаў выклікаў іншы парадокс.
Пакуль жыхары шматпавярховікаў застаюцца без вады, камунальныя службы шчодра паліваюць асфальты, дрэвы і кветнікі. Мясцовыя абураюцца ў соцсетках, дарогі ратуюць ад перагрэву, а людзям у кватэрах няма як прыняць душ. Гаспадарства, яшчэ напрыканцы, напэўна, падвядзем невялічкія вынікі нашага онлайн-апытання. У наздраў-наздру, як той казаў, ідуць два варыянты па абарону ад Пуціна 47% і каб наведаць выпускны Колі 41% адказаў на пытанне, чаго Лукашенко паехаў у Кітай. Дзякуй вялікі, было вельмі цікава даведацца вашае меркаванне. Ну а мы гэтым сканчаем наш эфір. У студыі для вас працавалі Валерый Руселік і мой цудоўны калега Віталія Бабін. Да хуткай сустрэчы. Пакуль.